Вітаю вас на календарі нядзеля 9 жніўня. У эфіры тэлеканала Віцебск вялікія нядзельныя навіны, праграма «7 дзён». Чым жыла вобласць на працягу адыходзячага тыдня, раскажуць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. У Віцебскай вобласці сёння створаныя 848 участкаў для галасавання на выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Аб тым, як ішла работа над іх фарміраваннем, Александр Камович. Не менш 20, але і не больш за 3000 выбаршчыкаў. Менавіта такія патрабаванні прад'яўляе заканадаўства да участкаў па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. У Віцебскай вобласці іх фарміраванне завершылася. Предполагается, что будет образовано на территории Витебской области 848 избирательных участков. Это на 135 участков меньше, чем было в 2010 году. С учетом того, что количество населения в сельской местности, количество избирателей все-таки сокращается, поэтому и происходит сокращение избирательных участков. У Першамайскім раёне Віцебска, самым вялікім абласным цэнтры, наадварот, колькасць участкаў павялічылася. На адзін. Ён сфарміраваны ў новым жылым масіве Білева-3 і стаў 72-м па ліку ў раёне. А вось самы малады горад Беларусі Новополоцк падзелены на 36 участкаў. В основном голосование будет организовано в школах, в учреждениях образования. Задействован у нас городской дворец культуры, тоже будут принимать избирателей. 49 участкаў па выбарах прэзідэнта будуць дзейнічаць на базе стацыянарных медыцынскіх устаноў. Гэта бальніцы, санаторыі, прафілакторыі, дамы адпачынку. 3 участкі сфарміраваны ў вайсковых частках. Выбарчая камісія традыцыйна праходзіць пад пільным поглядам назіральнікаў. У паўночным рэгіёне іх акрэдытавана пакуль паўсотні. Самая актыўная моладзь. Ад Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі 15 чалавек. Сваіх прадстаўнікоў ужо дэлегавалі ветэраны. Грамадскае аб'яднанне «Белая Русь», прафсаюзы. Профсоюзы Витебщины активно включились в избирательную кампанию. После 9 числа, когда завершатся формирование избирательных участков, проведем пленумы соответствующие и направим своих представителей во все участковые избирательные комиссии, минимум по 2 человека. То есть сегодня профсоюзы будут представлять наблюдателями около 2000 человек. У іх ліку Владимир Мядзелец па важнасці місіі іншага назіральніка ведае з уласнага досведу. У выбарчай кампаніі ён не пачатковец. Тройчы быў назіральнікам, узначальваў областную камісію па выбарах депутатаў у мясцовыя советы. Статус наблюдателей – это важный элемент любой избирательной кампании. Если возникают какие-то спорные моменты и так далее, наблюдатель всегда своего рода эксперт, а тем более, если несколько наблюдателей на избирательном участке, что тоже важно, они в состоянии дать объективную оценку происходящему событию на избирательном участке или при работе на заседании избирательной комиссии. Найбольшая колькасць назіральнікаў традыцыйна рэгіструецца пасля ўтварэння участковых камісій. У Віцебскай вобласці, як і ў цэлым па краіне, яны павінны быць сфарміраваны да 26 жніўня. Участковыя камісіі зоймуцца удакладненнем спісаў выбаршчыкаў. У гэтай крапатлівай працы ім будуць дапамагаць органы ЗАГСа, сельскія саветы, военкаматы і міграцыйныя службы. Александр Камович, Ольга Маслоўская, Александр Петравецкі, Александр Рындзін. Навіны Віцебска. У Віцебскай вобласці тэрытарыяльныя камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь ужо акрэдытавалі амаль 6 дзясяткаў назіральнікаў. Значная колькасць іх прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў. Актыўнасць праявілі члены Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі і Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі, прадстаўнікі палітычных партый. Акрэдытацыя працягваецца. Выбарчая кампанія ў рэгіёне праходзіць спакойна, без парушэнняў. Актыўна вядуць сваю работу ініцыятыўныя групы па зборы подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на пост прэзідэнта Республики Беларусь. На сегодняшний день работает уже 57, насколько я знаю, сегодня на сегодняшнее утро 57 наблюдателей. За вот это время, которое идет наша кампания выборная, за все время подано пока только 3 жалобы на все комиссии. То есть это говорит о том, что все идет в рамках с нашим законодательством, полностью в рамках того избирательного кодекса, который у нас сегодня действует в нашей стране. З
Сфарміравана 848 участкаў для галасавання. Тэрытарыяльная камісія акрэдытавалі звыш паўсотні назіральнікаў. Да 26 жніўня будуць утвораны участковыя выбарчыя камісіі. У вобласці адразу 4 экіпажы камбайнераў пераадолелі тысячны рубеж. Сергей Сухвал з Сенінскага райаграсервіса, браты Олег і Михал Кісялёвы і моладзевы экіпаж Сергея Спаткая і Дмітрая Бацюкова з эксперыментальнай базы в Усце Аршанскага района. І іх землякі, бацька і сын Анатоль і Андрэй Маршалавы з акцыянернага таварыства «Маяк Высокая». Па традыцыі першых тысячнікаў ушаноўвалі прама ў полі. Любоў Дзядзюра стала сведкай прыемнай цырымоніі. Важкім коласам радуе сёлета жніво хлебарубаў. Традыцыйна высокія вынікі ў гаспадарак Аршанскага района. Тут ужо убрана каля паловы зерневага кліна пры ўраджайнасці 39,2 цэнтнера з гектара. У тройку лідараў разам з сельгаспрадпрыемствамі Ларынаўка і Браздзечына уваходзіць і Вусце. У мінулым годзе гаспадарка была далучана да Нацыянальнай акадэміі навук, і вынік не прымусіў сябе чакаць. По сравнению с прошлым годом, в прошлом году на круг получили 31,8, намолотили 10 тысяч тонн, то в этом году урожайность 45 центнеров. И уже мы вышли на рубеж 50%, имеем 6 тысяч. И сегодня мы ожидаем намолота 12,5 тысяч тонн. При этой же урожайности 45-47 центнеров. У Вусці амаль адначасова два экіпажы першымі ў вобласці намалацілі па 1000 тонн зерня. Один среди молодежи, молодежных экипажей Спаткай, Сергей, он один из первых добился результата 1000 намолота на комбайн, и Киселев Олег то же самое. Но эти парни, я бы сказал, настолько они фанаты, что меня даже удивляет. Просто не заставляем, а разрешите ему поработать до 10-12, не до 10, до 12, до часу. И когда стал вопрос именно 1000 тонн, то до 5 утра. Самі героі дня сціпла гавораць пра сваю самаадданую працу. Па ўсім відаць, за штурвалом камбайна яны адчуваюць сябе больш зручна. Не один раз уже намолачиваю. Это не первый намолот. Нравится как бы работать на поле. Хлеб. Что больше сказать? Ну, отличается, наверное, как бы урожаем в этом году. Хороший урожай? Да, хороший. Где-то 50 центнеров, может, и больше дает. Убрать, работаем допоздна вообще. Я впервые в этом году в академии учусь на агронома. Первый год. Но решил подзаработать. Увогуле на уборачнай працуе шмат моладзі, і менавіта яна задае тон на жніве. З працоўнай перамогай экіпажы тысячнікі цёпла павіншавалі старшыня аблвыканкама Мікалай Шарстнёў, кіраўніцтва грамадскай арганізацыі Аршанскага района. Дзякуючы увазе і падтрымцы аграрыяў з боку кіраўніцтва рэспублікі, у тым ліку і 600 трактарам, атрыманым у пачатку сяўбы, вобласць упэўнена прыбаўляе ураджайнасць. В этом году мы действительно выдержали в сроки. Все агротехнические приемы были выполнены вовремя. Вот и результат. Уборка, даже при том, что засуха несла свои коррективы, и уборка началась буквально на 2 недели позже, но темпы сегодня говорят о том, что буквально 2 недели, и мы закончим уборочную кампанию. При том, что нагрузка на витебчан в августе месяце огромнейшая. Мы убираем озимые рапсы, мы убираем зерновые. Причем зерновые созрели все культуры одновременно. В августе месяце нужно убрать солому, запахать, посеять рапс, подготовить почву для озимых. Это колоссальнейшая нагрузка на механизаторов. У хуткім часе Віцебшчына атрымае 10 тысяч тонн паліва, каб у сціслыя тэрміны правесці ўсе сельскагаспадарчыя работы і закласці добры падмурак ва ўраджай наступнага года. Любоў Дзядзюра, Ян Пчэльнікаў, навіны Аршанскі раён.
Жніво на Віцебшчыне набірае абароты. Убрана трэць хлебных палеткаў пры сярэдняй ураджайнасці 32 цэнтнеры з гектара. У той час, як у Верхнядзвінскім раёне уборачная толькі пачынаецца. Сёлета аграрыі паўночнага рэгіёна вобласці збіраюць да 38 цэнтнераў на круг і намерены захаваць за сабой лідарства па намалоце збожжа. Інна Кірыенкава адправілася да лідараў па ўраджайнасці. Сёлета на тыдзень пазней звычайнага пачалі жніво верхнядзвінскія хлебаробы. Карэктывы унесла надвор'е. Чакалі, пакуль абсохне колас пасля ліпеньскіх ліўняў, каб пазбегнуць дадатковых затрат на сушцы. І так гавораць, кожную капейку даводзіцца эканоміць. Яно і зараз, пакуль не выйшлі на поўную магутнасць, у дзень убіраюць не больш за 5% плошчаў. Уладзімір Лапкоўскі каля 30 гадоў працуе на жніве, аднак не памятае такой палегліцы. Нават на сваёй цудатэхніцы асабліва не паспяшаеш. Заўважае, рана не пачнеш, а значыць тэмпы работ невысокие. Ну, в среднем так вот, если тонн под 90 намолачиваем. Ну, бывали дни, когда еще 3 сезона еще побольше намолачивали. Самое больше помню, за сутки можно 215 тонн намолачивать. Ночью работал. Вот, а сейчас вот по этой 8-9 часов уже все. А тут ужо і яравыя паспелі, таму ўбіраюць усе культуры адначасова. Як на полі баявых дзеянняў даводзіцца маневрировать, жартуюць верхнядзвінцы. Пшеницы у нас лежат, и если вот на поле посмотреть, 50% все полегло. Хотя убираем эти полеглицы, мы вот, то есть, да, где-то чуть повышенная часть хозяйства у нас имеет плющением, занимается, плющит зерно, плющили там родовые посевы, ну, часть сушили. И когда мы убираем полеглицу, они дают около 70 центнеров за гектара. То есть урожай иногда даже, как посмотреть, для наших северных, ну, может быть, и не самые лучшие поля, они, ну, урожай неплохой, дай бог нам не потирать его. Зараз толькі пастаяла добрае надвор'е. Гэта адзінае жаданне у тутэйшых хлебаробаў. Урожай сабраць трэба, і тут, як кажуць, не прыходзіцца шкадаваць ні сіл, ні сродкаў. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны, Верхнядзвінскі раён. Ратавальнікі на варце ўраджаю. У гэты гарачы і ў прамым, і ў пераносным сэнсе жнівень іх галоўная задача папярэдзіць пажары, дапамагчы гаспадаркам арганізаваць супрацьпажарную бяспеку. Разам з ратаўнікамі ў рэйд па гаспадарках Лёзнінскага раёна адправілася наш карэспандэнт Анастасія Навумова. Яшчэ напярэдадні ўборачнай кампаніі была праведзена праверка каля 1000 аб'ектаў, задзейнічаных у жніве. Амаль 70 кіраўнікоў сельгаспрадпрыемстваў былі прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці за неўстраненне парушэнняў. Цяпер жа, калі ўборачная ў самым разгары, памылкі могуць абысціся занадта дорага. Таму раённыя аддзелы МНС практычна штодзень праводзяць рэйды, інструктажы і забяспечваюць гаспадаркі пажарнай тэхнікай. Многие руководители, они приняли меры для того, чтобы обеспечить безопасность задействованной техники собственными силами. У 4 хозяйств имеются пожарные автоцистерны. Добровольные пожарные команды данных хозяйств осуществляют планомерную деятельность по защите имущества и техники. Возгораний в этих хозяйствах допущено не было, никаких эксцессов допущено не было, но люди все подготовлены, обучены и готовы ликвидировать так же, как и наши сотрудники, любую чрезвычайную ситуацию. Рыгор Ніканаў, як ніхто, ведае, наколькі важна выконваць усе меры бяспекі, асабліва працуючы на камбайне. 20 гадоў ён аддаў пажарнай службе. Спачатку вёў бітву з агнём, а зараз змагаецца за урожай. Как уже где-то отложилось, вот смотришь, что-то не так, уже там даже бывает, ребята где-то закурили. Я говорю, ребята, ну курить это, да, все, с пониманием относится. За пажарную бяспеку падчас уборачнай адказваюць не адны раўтаўнікі. Сачыць за сваёй тэхнікай і ведаць, што рабіць у надзвычайнай сітуацыі павінен кожны водитель. Ну вот, к примеру, вы приехали, там загружаете зерно, с комбайна забираете, и тут возгорание комбайна. Вот что вы будете делать, какие ваши действия? Наверное, возьмем огнетушитель и пойдем тушить. А вы знаете вот на комбайне, где все, что приспособлено, противопожарное оборудование? Конечно. Какое? А у вас здесь есть противопожарное оборудование ваше? Аптечка есть, огнетушитель. А можете показать? Подбадываю, нет ничего. Нет? Выехали на работу без огнетушителя. Ну, так придется возвращаться. Своечасовая сумесная праца абласнога і раённага МНС і спецыялістаў сельгаспрадпрыемстваў дае свой станоўчы плён. Прыклад таму Лёзнінскі раён. По тем объектам, где мы сегодня проехали, можно отметить, что со всеми проводятся инструктажи. Комбайнеры, водители знают, как себя вести в случае какой-либо чрезвычайной ситуации, в случае возникновения пожара, возгорания комбайна. Пакуль у гаспадарках Віцебскай вобласці падчас уборачнай надзвычайных здарэнняў не было. Але агонь нядбайнасці не даруе.
Анастасия Навумова, Кирилл Кайсберг, Новины, Лёзнинский район. Малым прадпрыемствам неабходна праводзіць больш жорсткую палітыку, накіраваную на пазбаўленне ад імпартнай залежнасці, зніжэння сабекошту прадукцыі і пошук новых рынкаў збыту. Такую думку выказаў старшыня Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Уладзімір Андрейченка падчас наведвання адкрытага акцыянернага таварыства «Інвет», што ў Верхнядзвінскім раёне. Спікер парламенту азнаёміўся таксама з ходам уборачных работ у самым паўночным рэгіёне Віцебскай вобласці. Рэпартаж Інны Кірыенкавай. Верхнядзвінцы толькі распачынаюць жніво, у той час як на Брэшчыне і Гомельшчыне уборку ўжо завяршаюць. І гэта бадай не адзіная адметнасць самага паўночнага рэгіёна Віцебскай вобласці. Яшчэ некалькі гадоў таму гэтыя палеткі давалі не больш за 30 цэнтнераў з гектара, а зараз тут намалочваюць да 70 цэнтнераў на круг. Аграрыям давялося прыкласці шмат намаганняў, каб істотна павысіць урадлівасць глебы. Галоўнае – строгае выкананне тэхналогіі. Если поле выровнено, если поле там по плодородию, по гумусу одинаковое, то это сам не вопрос. И более 70, потому что те сорта, которые мы сеем, у них потенциал под 100 центнеров, по 10 тонн можно получать с гектара. Па ўсім відаць, сёлета ўраджай будзе не горшым за леташні. Адзінае, што стрымлівае тэмпы работ, недахоп паліва, зазначыў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. І зараз гэта самая вострая праблема для аграрыяў. Не лепшыя часы перажываюць сёння і вытворцы. Прадпрыемства «Інвет», на якім працуе кожны трэці жыхар пасёлка Бегосава, таксама апынулася ў няпростай фінансавай сітуацыі. Яно вымушана скарачаць аб'ёмы вытворчасці, большую частку якой складаюць трактарныя бакі. Асноўны спажывец, мінскі трактарны завод, сёння не можа разлічыцца за пастаўленую прадукцыю. Праведзеная 2 гады таму маштабная мадэрнізацыя дазволіла бегосаўцам асвоіць новыя віды прадукцыі, у тым ліку і для патрэб сельскай гаспадаркі. Аднак зараз адчуваюць цяжкасці з рэалізацыяй. Тыя ж біркі для буйной рагатай жывёлы. Штогод іх патрэба ацэньваецца на сумму каля 20 мільярдаў рублёў. Я считаю, что Зооветснаб сегодня уклонился от своих прямых обязанностей и пошли на поводу решения вопросов с некими другими структурами. Это вопрос, который надо сегодня выдвигать на министерству. Это подготовить информацию, объем производства, объем реализации на страну, полную информацию и положить мне на стол. Дальше мы с министром будем говорить. Прадпрыемства экспартуе толькі чвэрць сваёй прадукцыі. Пры немалых вытворчых затратах і высокай імпартнай складаючай гэта недапушчальна. Патрэбна асвойваць новыя рынкі збыту, заўважыў Уладзімір Андрейченка. Больш таго, завадчане павінны праяўляць больш ініцыятывы ў пашырэнні кааперацыйных сувязяў з Міністэрствам прамысловасці, у тым ліку з мінскім трактарным заводам. Во-первых, надо снижать затраты. Очень много, будем говорить, непроизводительных расходов. Много пустующих помещений, раздутый управленческий персонал и ряд других вопросов. Надо осваивать новые рынки сбыта. Кроме этого, надо осваивать производство новых видов продукции, потому что мы посмотрели вот то, что делалось буквально 4-5 лет тому назад. По-прежнему эта продукция выпускается. Надо обновлять и таким образом поправлять финансовое состояние. Другого не дано. Усе праблемы прадпрыемства былі агучаны кіраўніцтвам на сустрэчы з працоўным калектывам. Яе ўдзельнікі разам шукалі шляхі іх вырашэння. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, Навіны, Верхнядзвінскі раён. Неабгрунтавана шчодрыя выплаты. Прычына страт полацкага вінаробнага завода ў тым, што больш за 2,5 мільярды рублёў прадпрыемства выдаткавала на закупкі праз пасрэднікаў. Да такіх высноў прыйшлі спецыялісты камітэта дзяржкантролю пасля праверкі, якую правялі сумесна з фінансавай міліцыяй. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Коллегия комитета дзяржкантролю Витебской области. На парадку дня адзінае пытанне – безгаспадарчасць на полацкім вінзаводзе. Контролёраў насцярожыў той факт, што стабільнае прадпрыемства раптам стала несці страты. У бухгалтарскай справаздачы за 2014 сума минус 2 мільярды рублёў. Высветлілася, што толькі на пасрэднікаў завод выдаткаваў 2,5 мільярды. Шукаць пастаўшчыка аўтаматычнай упаковачнай машыны коштам 280 мільёнаў на заводзе не сталі. А вось пасрэдніку за яе з лёгкасцю заплатили ў 6 разоў больш. Неразборлівымі палачане былі і ў пастаўшчыках сокаў, траў і цукру. У пасрэднікаў кошт апошняга часам быў вышэй на палову, чым у беларускіх вытворцаў. Городецкий сахарный завод без предоплаты сахар не отпускал. Поэтому мы вынуждены были обращаться к коммерсантам, чтобы приобретать сахар для того, чтобы завод работал потом целый год.
Кредиты на заготовку не давали, в отличие от прошлых лет, то есть надо было провести за счет собственных средств. Адсутнасць абаротных сродкаў ніяк не адбівалася на памеры прэміяльнага фонду для кіраўніка, намеснікаў і галоўных спецыялістаў завода. За 10 месяцаў ім выплацілі 165 мільёнаў прэміі, а вось разлічвацца з дзяржаўнай казной па падатках вінаробы не спяшаліся. В 2013-2014 годах предприятие систематически в налоговых декларациях по акцизам занижало сумму акцизов к уплате. При этом в бухгалтерских документах, расчетах акциз был рассчитан правильно. В ходе проверки доначислены акцизы к уплате в сумме более 25 миллиардов рублей. Кіраўніцтва завода тлумачыць збой у бухгалтарскай праграме. Кантралёры перакананыя, злы намер, і ў крымінальным кодексе яму ёсць дакладнае вызначэнне ўхілення ад выплаты падаткаў у асабліва буйным памеры. Менавіта па гэтым артыкуле ў дачыненні да галоўнага бухгалтара Полоцкага вінзавода ўзбуджана крымінальная справа. Осуществляется сбор доказательств и закрепление в отношении должностных лиц предприятия по факту злоупотребления властью или служебными полномочиями в особо крупном размере. Часть 3 статьи 424 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это касается в части того законности выплаты премий, законности приобретения товарно-материальных ценностей через посредников по завышенным ценам. Летась Полоцкі вінзавод адзначыў 130-годдзе. У яго гісторыі было шмат выдатных сторонок. Былі і медалі на міжнародных конкурсах, дэгустацыях і прызнанні замежных калег. Застаецца спадзявацца, што слаўная гісторыя працягнецца, а праверка дзяржкантролю паслужыць урокам не толькі Полоцкаму заводу, а і іншым прадпрыемствам. Артур Смаляков, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны Полоцк. 4 чалавекі ў Віцебскай вобласці ўжо добраахвотна падалі ў падатковую інспекцыю дакументы аб тым, што яны не ўдзельнічаюць у фінансаванні дзяржаўных расходаў або ўдзельнічаюць у ім менш за 183 дні за год. Адпаведныя заявы ад грамадзян падаткавікі пачалі прымаць з 1 жніўня, і падаць іх можна будзе да 31 мая 2016 года. Пры гэтым падатак, які ў адпаведнасці з дэкрэтам прэзідэнта нумар 3 аб папярэджванні сацыяльнага ўтрыманства неабходна заплаціць непрацуючым, зменшаць на 10%. Министерство по налоговым сборам, в свою очередь, в исполнении декрета номер 3 разработана форма такого уведомления, которую можно получить в любой налоговой инспекции. Пока можно говорить на сегодняшний день только о примерном количестве таких граждан. Создан реестр, да, он создан еще в начале года, в феврале этого года, и этот реестр содержит сведения о 32 тысячах таких человек. Наибольшее количество их в городе Витебске, в городе Полоцке. В 2016 году, в срок до 1 августа, таким лицам будут вручены извещения на уплату этого сбора в размере 20 базовых величин, либо уменьшенных на 10%, если они подадут уведомление. Уплатить они должны будут до 15 ноября 2016 года. Прамыя тэлефонныя лініі ў аблвыканкаме часам становяцца апошняй надзеяй для тых, хто не адзін год спрабуе дачакацца дапамогі ад мясцовых чыноўнікаў. Вось і жыхарка Віцебскага раёна Ляўціна Марозава вымушана была звярнуцца на прамую лінію. Што прымусіла яе паскардзіцца ў чарговы раз, разбіраліся нашы корэспандэнты. Летом Вялікая Лужына, а зімой каток. І гэтая праблема турбуе Ляўціну Александровну вось уже 4 гады. Вода з каналізацыйнага калодзежа доходит до крыльца дома и литерально заливая огород. Нанесла. Отсюда вот вода пробирается во двор. И тут такие лужи по весне. У людей дворы высохнут, а моя собака плавает тут по воде. Там вон воды... До соседского гаража доходит вода. Вось і аказалася пажылая жанчына сам-насам са сваёй бядой. Гаворыць, куды толькі не звярталася, колькі не пісала, ўсё дарэмна. Прыедуць, ваду адкачаюць, а праз некаторы час зноў вяртаецца на кругі свае. І праблема так і застаецца нявырашанай. С 2011 года. И вот сколько мне ответов. Сделали. Приедут, воду откачают, что-то там подожмут. Правда, после того, как написала президентскую комиссию, так месяца 3 не было воды. А теперь опять. Толькі вось для камунальнікаў гэта не тая праблема, якая заслугоўвае асаблівай увагі. І, як аказалася, пытанне тут зусім не ў каналізацыі. Причину требуется замена пожарного гидранта на сегодняшний день. В связи с тем, что данное оборудование имеет большой физический износ, необходимо его заменить. Ну, вопрос на контроле,
приобретем, заменим, и вопрос будет в дальнейшем снят. Да и что такое утечка воды, калі ёсць праблемы куды больш важныя і сур'ёзныя на абслугоўванні ў раённых камунальных службаў 120 населеных пунктаў. У многія з іх даводзіцца нават падвозіць ваду. Асабліва востра паўстае і пытанне якасці пітной вады. Каля 80% аб'ектаў водазабеспячэння не адпавядаюць нормам па ўтрыманні жалеза. Это особенность гидрогеологическая нашей провинции. Строительство станции обезжелезывания на сегодняшний день весьма дорогостоящее мероприятие, и в каждый населенный пункт просто физически нет возможности и финансирования на том уровне, чтобы это все построить. Толькі чаму, здавалася б, такія нязначныя праблемы, як, да прыкладу, у Аляўціны Марозавай, вырашаюцца не так хутка, і людзі вымушаны стукацца ў дзверы мясцовых чыноўнікаў гадамі. Інна Кірыенкава, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебскі раён. Віцебскія камунальнікі пераймаюць сталічны вопыт па збору другаснай сыравіны і заварваюць смеццеправоды шматпавярховак. Гэта, на думку ЖКГ, дазволіць удасканаліць працэс раздзельнага збору тэхнічна-бытавых адходаў. Як сёння робіцца смецце грошы, даведаўся Віктор Праліч. Гэты великагрузны маз привез чарговы груз адборнага смецця. Кузаў амаль цалкам запоўнены выключна поліэтыленавымі бутэлькамі. Зінаіда, якая працуе на лініі не першы месяц, кажа, гэта якраз той рэдкі выпадак, калі гараджане пастараліся, выкінуўшы бутэльку ў адпаведны смеццевы бак. Самое главное, что много мусора привозят, бросают в мусорные контейнеры, где бутылки. Вот люди наши не приучились. Больше приходится работать у нас. За дзень на дасартыравальную лінію прывозіцца каля 4-5 машын тэхнічна-бытавых адходаў. З некалькіх тонн звычайнага смецця статус сыравіны набывае не больш, чым каля 1000 кілаграм. Спецыялісты запэўніваюць, што ідзе станоўчая тэндэнцыя па размеркаванні адходаў насельніцтвам, а гэта і павелічэнне прыбытку. За паўгода прадпрыемства здало другасных матэрыялаў больш за 450 мільёнаў рублёў. По сравнению с 2013 годом у нас где-то балласт, который вывозится на полигон, был где-то 70%. Ну, сейчас уже можем говорить, что это уже значительно меньше, то есть 50-40%. Ну, уже люди как-то более добросовестно стали относиться к раздельному сбору. Толькі ў Віцебску спецыяльных кантэйнераў для раздзельнага збору смецця налічваецца больш за 1000. До конца года сініх і жоўтых бакаў у дворах горада стане на 3 сотні больш. А для таго, каб яны былі запатрабаваныя, камунальнікі вырашылі заварваць звыклыя не аднаму пакаленню смеццеправоды. Сёння такая карціна назіраецца ў 9 шматпавярхоўках Віцебска. У бліжэйшых планах камунальнікаў гэту лічбу безумоўна павялічаць. На працягу 2 гадоў бязлітасна будуць завараны смеццеправоды яшчэ ў 19 домах абласнога цэнтра. А гэта, на думку спецыялістаў, дзейсны спосаб паўплываць на менталітэт беларусаў ператвараць смецце ў доходы. На 2015 и 2017 годы разработаны графики поэтапного закрытия мусоропроводов на квартирных жилых домах. Жильцами домов ведется широкая разъяснительная работа. Працэс пачаўся, хаця справа хутчэй за ўсё тут не ў колькасці наглуха зачыненых смеццеправодаў, а ў сумленні жыхароў. Віктор Праліч і Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. Праблема ліхачоў-матацыклістаў зноў у цэнтры нашай увагі. Жыхары Віцебска не перастаюць скардзіцца. Маладыя гоншчыкі імчацца па вуліцах, нягледзячы на дарожныя знакі. А дрова матораў іх байкаў немагчыма заснуць ноччу. А галоўнае, яны нясуць небяспеку пешаходам і самім сабе. 4 маладых хлопца-матацыкліста сёлета ўжо загінулі ў гэтай гонцы на жыццё. Міліцыя ўрэшце забіла трывогу. І новы начальнік управлення ўнутраных спраў Віктор Сянько запрасіў байкераў на сустрэчу. Аб чым ішла размова і як будуць вырашаць праблему, Александр Камович. Каля 70 мотааматараў адгукнуліся на запрашэнне начальніка ўправлення ўнутраных спраў і прыйшлі на сустрэчу, дарэчы, ўжо другую за апошні месяц, прысвечаную паводзінам матацыклістаў на дарогах. Пытанні адны і тыя ж, хто вінаваты і што рабіць. Праваахоўнікі канстатуюць, аварый з удзелам матацыклістаў менш не становіцца. Вопытныя байкеры, такія як Олег Устинович, лідар мотаклуба «Начныя ваўкі», лічаць, маладых матацыклістаў трэба вучыць бяспецы, і іх клуб гатовы дапамагчы. Нужно начинать растить мотоциклистов молодых с детства. Поэтому мы решили своим отделением Сенинским СЕМНО при помощи Сенинского ГАИРа, исполкома и классов после школьной работы образовать такой мотокружок, где мы будем обучать детей с 14 до 16 лет правилам вождения. Будут проходить у нас отдельные уроки культуры вождения, поведения на дороге.
І сапраўды большасць праблем заходзіць ад маладых мотааматараў. Яны грэбуюць правіламі дарожнага руху і парушаюць хуткасны рэжым. Толькі за апошні тыдзень было зафіксавана каля 1000 парушэнняў, звязаных з хуткасцю. Адна з мер у барацьбе з гоншчыкамі – новыя радары. С 21 июля по Витебской области уже запущено в ход 36 приборов фотофиксации. Также мы заключили договор с городом Минском. К нам прибыла автомашина передвижная фотофиксация, которая работала уже на проспекте Белобородова, на улице Ленинградская, на Смоленской улице. Дорожныя знакі, якія забараняюць рух мотатранспарту ў вячэрнія і начныя гадзіны, матацыклісты часцей за ўсё ігнаруюць. Некаторых не спыняе нават інспектор ДАІ. А пачаць пагоню за спартыўным байкам у горадзе – гэта пагроза жыццю і пешаходаў, і самого гоншчыка. Витебские байкеры и милиция шукают агульную мову, а ситуация на дорогах покуль не меняется. Юные лихачи проносятся на велизарной хуткости и дорожные знаки. Их не цікавить, а спынить железного коня и не покалечить гора мотоциклиста амаль немагчыма. Диалог есть, конкретного рашэння покуль няма. Александр Камович, Александр Прыстаўка, Александр Рындзін. Навіны Витебск. Вынікі ад сустрэчы байкераў і міліцыі, безумоўна, будуць і для ліхачоў-матацыклістаў непрыемныя. У аднаго з гоншчыкаў праблем ужо хапае. Яго пасля пагоні затрымалі віцебскія аўтаінспектары, якія таксама пераселі на матацыклы. На патрабаванне спыніцца байкер толькі дадаў хуткасці, але ад пагоні не ўцёк. На матацыкліста составілі аж 5 адміністрацыйных пратаколаў за перамяшчэнне з заведама скрытымі нумарнымі знакамі, неспыненне па патрабаванні ДАІ, кіраванне матацыклам без правоў, якіх байкеры не так даўно пазбавілі. Акрамя таго, у мужчыны адсутнічалі дакументы на матацыкл і страхоўка. Зараз ліхачу пагражае немалы штраф, а яго жалезны конь стаіць на штрафстаянцы. Яшчэ для аднаго віцябляніна 3 сустрэчы на дарозе з супрацоўнікамі ДАІ абярнуліся штрафам, пазбаўленнем правоў і канфіскацыяй 2 аўтамабіляў. З пачатку года на дарогах Віцебскай вобласці затрыманы больш за 2000 нецвярозых вадзіцеляў. І хаця гэта менш у параўнанні з мінулым годам, лічба ўсё роўна жудасная. Па віне п'яных аўтааматараў адбыліся 20 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх пацярпелі людзі. Аднак такі жыццёвы урок з першага разу засвойваюць не ўсе. 110 чалавек паўторна на працягу года селі за руль у стане алкагольнага ап'янення. Гэта значыць, яны не проста пазбавяцца правоў, а яшчэ і ўласнага аўтамабіля, які будзе канфіскаваны. Тым не менш, нават такая дастаткова строгая мера не ўтрымлівае некаторых аўтааматараў ад п'янага геройства. У якасці антыпрыкладу супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі прыводзяць гісторыю віцебскага аўтамабіліста, якога тройчы за год затрымлівалі нецвярозым за рулём. Па гэтай прычыне ён пазбавіўся адразу 2 машин. Есть гражданин, который в прошлом году задерживался, в декабре месяце задерживался в состоянии алкогольного опьянения. С учетом того, что у него семья, 2 детей, ему вынесли минимальный штраф и лишили на 3 года. Однако он через 2 месяца садится опять за руль на автомобиле своей супруги. Его задерживают, автомобиль конфисковывают, но это его не останавливает. Через месяц он уже на автомобиле соседа также выезжает и был задержан. Автомобиль также стоит на штрафстоянке и рассматривается вопрос о его конфискации. Вярнуць імя салдату вялікаайчыннай. Пад Санкт-Петербургам пошукаўцы знайшлі астанкі байца з Лёзнінскага раёна. Ён загінуў у 41-м на Неўскім пятачку пры абароне плацдарма. Разам з гісторыкамі Артур Смалякоў паспрабаваў вярнуць загінуўшага з той жудаснай вайны. Дорожкин, Витебская область, вёска Иванькова. Словы ў запісцы з медальёна бойца 62-го стралковага полка 10-й дывізіі. Яго астанкі расійскія пошукавікі знайшлі пад Піцерам у горадзе Кіраўску на Неўскім пятачку. Загінуў пры абароне плацдарма. Побач ляжалі яшчэ 15 солдат, але з медальёнамі толькі 2. Прыкмета дрэнная. Запомнишь – загинешь. Дорожкин запомнил. В самом захоронении в хаотичном порядке были сложены останки 16 человек с частично сохранившимся обмундированием и снаряжением Красной Армии. Это противогазы, ремни с винтовочными подсумками, с патронами, ручные гранаты, фляги. Положительно останки были собраны с поля боя. Дату гибели мы можем установить достаточно точно. Дата гибели этих солдат – это где-то начало ноября-начало декабря 1941 года.
С просьбой дапамагчы установить імя і знайсці сваякоў салдата расійскія пашукавікі звярнуліся да беларусаў. Вёска Іванькава існуе і сёння. Нягледзячы на тое, што ў 43-м немцы разбурылі тут 36 дамоў і забілі 150 чалавек, засталіся і месцічы. Валянціна Максіменка сям'ю Дарошкіных памятае добра. Гаворыць, у суседзяў было 7 дзяцей. Семья у них было 5 сыновей и 2 дочери. Сыновья Никифор, Андрей, Андрюха. Не поймите, это 2. Раньше батюшки давали имена. И Сафрон, я вам не говорила. И Иван. Эти хлопцы хорошие, рослые были. Симпатичные все хлопцы. Вось на гэтым месцы калісьці стаяла хата Дарошкіных. Паводле архіўных дакументаў на фронт у 41-м адсюль пайшлі 3 братоў. Мясцовыя гісторыкі лічаць, што пад Петербургам знайшлі астанкі менавіта Сафрона. Толькі ён да гэтага часу лічыўся зніклым без вестак. Разам з Сафроном на вайну ішлі Андрэй і Нечыпар. Першы трапіў у палон і быў вызвалены ў 45-м, другі загінуў на паўднёвым фронце. Аб Сафроне нічога не ведалі да гэтага часу. Інфармацыю знайшоў гісторык Андрэй Гоманаў. Кожны дзень ён па крупінках збірае звесткі аб земляках, якія зніклі на вайне. И если пересекется имя одного из пропавших без вести братьев Дорошкиных, Сафрона Григорьевича Дорошкина, с подразделением 10-й стрелковой дивизии, то можно, наверное, с уверенностью на 90% говорить, что данный боец Крынковского сельсовета Дорошкин Сафрон Григорьевич погиб на Невском пятачке. Колькі ўсяго абаронцаў айчыны ў 41-м загінула на Неўскім пятачку, дакладна невядома. Ясна адно, гаворка ідзе пра сотні тысяч салдат і афіцэраў, тых, хто ў барацьбе за радзіму ахвяраваў самым дарагім. Надзею знайсці сваякоў геройскі загінуўшага беларускага салдата пошукавікі не губляюць. Калі знойдуць, запросяць на мемарыял пад Піцерам. 18 верасня на Неўскім пятачку астанкі салдат будуць урачыста перапахаваны. Калі вам што-небудзь вядома пра сваякоў Сафрона Дарошкіна, просім патэлефанаваць па нумары 60 11 80. Артур Смоляков, Леонид Табол, Александр Петровецкий. Навіны, Лёзнінскі раён. Сваякі Сафрона Дарошкіна знайшліся дзякуючы гэтаму сюжэту. Ён выйшаў у эфір 4 жніўня. І ўжо на наступны дзень у рэдакцыю патэлефанавалі. Артур Смоляков сустрэўся са сваякамі геройскі загінуўшага байца. Гісторыя лёзнінскага салдата, астанкі якога знайшлі расійскія пошукаўцы на Неўскім пятачку, атрымала нечакана хуткі працяг. Сваякі яшчэ зусім нядаўна безыменнага байца, а цяпер ужо вядомага Сафрона Рыгоровича Дарошкіна жывуць у Віцебску. Яны пачулі знаёмае імя ў нашых навінах і патэлефанавалі ў рэдакцыю. Брат сидел, смотрел телевизор и звонит мне, что Света нашелся, даже это самая дядюшка. Я вечером тоже смотрела сюжет. Конечно, это было, как вот, ну, представляете, вот как это, увидеть своего дядю, который вот, там даже шинель частично была. И вы знаете, у меня такой, ну как сказать, и радость, и какое-то горе, вот такое состояние целую неделю, как будто вот, ну вот похороны предстоят. Ну, представляете, когда человека столько лет ждали, ну, мама же, конечно, не надеялась, потому что увидеть живых. Нагадаем, што на Неўскім пятачку ў горадзе Кіраўску знайшлі астанкі 15 байцоў Чырвонай арміі. У дваіх былі медальёны з запіскамі. Так апазналі Сафрона Дарошкіна. Святлана Яскіна і Валянціна Пыльченка ведаюць пра дзядзьку толькі са слоў маці. Гаворыць, жыў сям'ёю Віцебску. У 41-м пайшоў на фронт, пасля ніякіх вестак, а жонка з вайны чакала яшчэ доўга. У Сафрона была семья, жена и 2 детей. Но один ребенок во время войны умер, маленький еще в младенчестве. И остался один сын, Владимир. Жена после войны все время общалась с нашей мамой, они крепко дружили, так что связь не прерывалась. Вот единственное, что вот прервалось со смертью их. А так все время ходили в гости, поэтому хорошая была жена. И одна воспитала, замуж она больше не вышла, так и осталась нашей. У Сафрона Дарошкіна засталіся 2 унукаў і 3 пляменнікаў. Сын Владимир пайшоў з жыцця 3 гады таму. Святлана і Ірына паабяцалі звязацца з унукамі чырвонаармейца і паведаміць пра тое, дзе загінуў іх дзед. Сёння мы перадалі тэлефоны расійскіх пошукаўцаў пляменніцам Сафрона Рыгоровича.
Вот в этом блокноте я передаю данные российских поисковиков, которые нашли останки Сафрона Григорьевича Дорожкина. Они хотят пригласить вас 18 сентября на торжественное перезахоронение останков. Мы хотим сказать большую благодарность поисковикам, что нашли память о нашем дядюшке. Низким поклон. Есть люди, которые, не щадя своего времени, не где-то отдыхают на каких-то курортах, а ищут память о наших солдатах. Низким поклон. Большое спасибо поисковикам. Калі ў чалавека ёсць душа, то праз 70 гадоў яна знайшла вечны спакой. Так лічаць пляменніцы Сафрона Дорожкіна, які ваяваў пад Ленінградам. Хутка яго імя з'явіцца на гранітнай памятнай пліце ў горадзе Кіраўску на Ніўскім пятачку. Сюды 18 верасня прыедуць сваякі салдата. Тут астанкі героя будуць урачыста перапахаваны. Артур Смалякоў, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Сям'я знайшла свайго героя, а колькі яшчэ шукаюць. Навучэнцы 40-й школы Віцебска ўстанаўліваюць імёны загінуўшых салдат у гады Вялікай Айчыннай вайны онлайн. Вось уже на працягу 2 месяцаў школьнікі вядуць карпатлівую работу, вывучаюць гігабайты інфармацыі з інтэрнэт-рэсурса абагульненага банка дадзеных мемарыял. Нашчадкі перамогі вядуць інтэрактыўныя пошукі штодзень каля 2 гадзін. За час летніх канікул ужо ўдалося ўзнавіць каля 8,5 тысяч прозвішчаў загінуўшых. Эти части, которые мы прорабатываем, это 12 стрелковых дивизий 33-й армии, 39-й армии, которые погибали здесь в районе реки Лучоса. У них потери огромные, поэтому работы очень много. Не только одной школы. Хорошо бы, чтобы, посмотрев этот материал, и другие школы подключились к этой работе, потому что по Витебскому району считаются захороненными 56 тысяч, а известно только меньше половины фамилий. 4 медалі прывезлі з міжнароднай алімпіяды па інфарматыцы беларускія школьнікі, прычым 2 з іх у вучняў Віцебскай вобласці. Сярэбраную ўзнагароду заваявала Барбара Кускова з 1-й гімназіі Віцебска, бронза у Іллі Мядзяннікава з 8-й Віцебскай гімназіі. Інтэлектуальныя спаборніцтвы праходзілі ў Казахстане. У іх прынялі ўдзел больш за 300 юных праграмістаў з 84 краін свету. Яны спаборнічалі індывідуальна у напісанні камп'ютарнай праграмы і рашэнні задач. Перад міжнароднай алімпіядай трэніравалі беларускую каманду сталічныя педагогі. Аднак не лішнім будзе нагадаць, што віцебскія школьнікі – выхаванцы настаўніцы інфарматыкі Веранікі Лакціной, прызнанай сёлета чалавекам года Віцебшчыны. І гэта не першая перамога віцебскіх вундэркіндаў на сусветным узроўні. Пытанне аб будучай вышэйшай адукацыі для пераможцаў міжнародных алімпіяд ужо практычна вырашана. Яны без праблем стануць студэнтамі любога універсітэта. Тым часам віцебская моладзь усё часцей аддае перавагу каледжам. Сёння ў вобласці 37 устаноў сярэдняй спецыяльнай і прафесійна-тэхнічнай адукацыі. І хоць прыём дакументаў на бюджэт у большасці каледжаў завершаны, некаторыя з іх дакументы прымаюць да 20 жніўня. Таму пытанне, куды пайсці вучыцца для абітурыентаў, усё яшчэ застаецца актуальным, лічыць Артур Смалякоў. У прыёмных камісіях аншлаг учарашнія віцебскія школьнікі прыйшлі за адукацыяй у ліцэі і каледжы. Спектр прафесій тут шырокі, ад аховы здароўя да прамысловасці. Самы высокі конкурс сёлета ў політэхнічным і медыцынскім каледжах. Самыя запатрабаваныя спецыяльнасці – повар, бармен, тэхнік-механік. Карыстаюцца папулярнасцю і новыя кваліфікацыі. В этом году мы открываем новые квалификации по строительному направлению, то, чего не было в области, по энергетике, по линии МЧС и сварочное производство. То есть наиболее востребованные, прежде всего, в промышленности, в экономике направления. У віцебскім прафесійна-тэхнічным каледжы уступная кампанія ідзе поўным ходам. Сёлета ўпершыню набралі тэхнікаў-механікаў пасля 9 класаў. Адна з новых тэндэнцый – інтэграцыя спецыяльнасцяў. Тут ужо некалькі гадоў рыхтуюць універсалаў. Цырульнік і майстар па манікюры цяпер 2 ў 1. Усяго 10 спецыяльнасцяў на любы густ – швачка, повар-афіцыянт, слесар, рамонтнік. Сёлета вучыцца ў каледжы будуць каля 300 чалавек. На рынку працы мясцовыя выпускнікі заўсёды запатрабаваныя. Ужо падчас навучання
навучання стажыруюцца ў будучых працадаўцаў. Пасля выпускнога можна і працягваць адукацыю, прычым адразу на 3-м курсе ВНУ. Заключены договора с нашими университетами. Это технологический университет, станкоинструментальный колледж. Это если ребята закончили и получили профессию профессионально-техническое образование, то они могут пойти по сокращенной форме, например, станкоинструментальный, уже по более сокращенной. Ну а ребята, которые заканчивают техников-механиков, они на 3-й курс могут поступать в наш технологический университет. Улад Галдобенко пасля сямейнага савета выбраў каледж. Разам з маці вырашылі, што так хутчэй атрымаецца асвоіць прафесію, аб якой хлопец даўно марыў. Паступіць было няпроста, жадаючых вучыцца ў Віцебскім прафесійна-тэхнічным шмат. Я часто сижу за компьютером, мне нравится с компьютером работать, и сюда хотел поступить. Мальчик способный, учится хорошо, память хорошая, за компьютером постоянно, потом решили сюда именно, ну и нам предложили сюда, позвонили, пригласили, мы решили не отказаться, потому что среднее образование – это начальная ступень нормальная, не лицей, ну а потом посмотрим, что дальше. Унікальная калекцыя сукенак пад назвай «Беларусь» сёлетняе ноу-хау Віцебскага прафесійна-тэхнічнага каледжа. На падолах назвы і сімвалы абласцей нашай краіны ў перспектыве фурор на абласным фестывалі «Дажынкі 2015». І гэта толькі малая частка арыгінальных ідэй навучэнцаў установы, якіх у гэтым годзе стане больш. Час на роздумы пакуль ёсць. Прыём дакументу тут скончыцца 20 жніўня. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. У Шумілінскім раёне 3-гадовую дзяўчынку выратаваў на пажары сусед. Бяда ледзь не прыйшла ў вёску Крывое Сяло. Да чаго прыводзяць дзіцячыя свавольствы і няўважлівасць бацькоў, убачыла Анастасія Навумова. Мікалай Марозу адным з першых убачыў дым з-пад даху суседняга дому і адразу пабег на дапамогу. Трэск шиферу і клубы дыму яго не напалохалі, хутчэй наадварот. Я подбежала, дверь открыла, то есть оно только дымело и только начало тлеть, а я отдала воздух сама своими руками, и оно все начало гореть. Тут сосед Николай Морозов, он перебежал выше в этой веранде, окно залез в дом и ее забрал. На жаль, як гэта нярэдка бывала, 3-гадовае дзіцяці засталося дома адно. У рюкзаку таты дзяўчынка ўзяла запалкі і адразу знайшла ім прамяненне. Маці тым часам была на работе. Нужно было отлучиться по рабочим моментам, то есть мы коллективно собирались к директору Предвинский. Каждый год, да, говорят, что нельзя детей одних дома оставлять, нельзя это. И тем не менее, да? И тем не менее, так получилось, так как нужно было очень быстренько сбегать в контору, то есть к директору. Рабочие моменты дома и взрослых больше никого не было, муж на работе. Як кажуць суседзі, дзяўчынка заўсёды дагледжаная, сям'я прыстойная і праблемнымі бацькамі назваць іх нельга. Она работала дояркой, она всегда, говорит, ходила на вовремя так, чтобы она там, мы не видели, чтобы они там пьянкой занимались и там что это. Я не скажу про это никогда. Девочка всегда ходила аккуратно одетая, все, но только что одно, что она одну и оставляли. І колькі б не гаварылі, запалкі дзецям не забава, нядбайныя дарослыя быццам бы гэтага не чуюць. Инспекция надзора и профилактики Шумилинского районного отдела по чрезвычайным ситуациям проводится работа по профилактике правонарушений в жилом фонде, а также разъяснительная работа с всеми слоями населения, в том числе и с родителями. Проводятся выступления в детских дошкольных учреждениях, где родителям разъясняется о необходимости обеспечения пожарной безопасности в своем доме, а также недопустимости оставления малолетних детей без присмотра дома. Но, как показывает произошедший случай, не каждый из родителей с должной мерой относятся к выполнению данной функции. Вынік такой бестурботнасці – сям'я засталася без дома, а могла застаться и без дзіцяці, калі б не адважны чалавек побач. Анастасія Навумова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Сёння госць у студыі праграмы «7 дзён» будзе прысутнічаць віртуальна. Гэта магістр юрыспрудэнцыі і палітычных навук, кіраўнік консульства Латвіі ў Віцебску Дагнія Лацэ-Аты. Яе кадэнцыя ў нашым горадзе падыходзіць да завяршэння. За 3,5 гады Дагнія Лацэ-Аты зрабіла нямала, каб зблізіць Віцебшчыну з латвійскімі рэгіёнамі, умацаваць культурныя і турыстычныя сувязі, стаць сябрам Беларусі. На развітальнае інтэрв'ю з паважаным консулам адправілася Святлана Макаева.
У снежні 2012-го дагняя Лаца АТ приступила до сваіх консульскіх абавязкаў у Віцебску. Так супала, што менавіта ў гэты час уступіў у сілу беларуска-латвійскі дагавор па спрошчаным перасячэнні мяжы жыхарамі памежных раёнаў. Гэта быў першы вопыт для дзяржаў і велізарная работа для консульства і яго маладога кіраўніка. Паралельна з гэтым павялічылася колькасць краін, у якія консульства мела права адкрываць шэнгенскія візы жыхарам Віцебскай вобласці. Толькі за мінулы год тут было адкрыта звыш 30 тысяч віз і яшчэ 1500 жыхарам памежжа. Чем я очень горжусь, поскольку именно местное приграничное пересечение создает возможность жителям приграничья общаться, посетить друг друга, посетить захоронение родственников и своих живых родственников и участвовать как в культурных, так и бизнес-проектах. Сейчас люди могут получать визы не только с главной целью поездки в Латвии, но и Польша, Эстония, Франция, Нидерланды, Словения и Испания. Госпожа консул, за последние годы наши страны, наши государства стали намного ближе. Чем вы это объясняете? Я вижу, насколько близки жители Витебской области и Латвии, насколько это обосновано историческими понятиями, исторической близостью, которая создавалась в течение нескольких сотен лет. И к тому же последние десятилетия достаточно много людей и жили и в Даугавпилсе, и в Витебской области. Тут создавались семьи, тут создавались дружеские узы, тут создавались и профессиональные узы. И я могу сказать, что жители Витебской области и Латвии, они всегда были близки. И, может быть, последние годы это только больше освещалось прессой. Надо сказать, очень и очень широко развернулись культурные, творческие связи. Мы, наверное, узнали художников современных, да? Мы узнали коллективы музыкальные, танцевальные коллективы. Мы даже узнали о многих исторических личностях. Да, это было одним из моих главных целей работы в Витебске. Не только поощрять, но и сблизить людей, давать возможность витебчанам, и не только витебчанам, жителям Орши, жителям Полоцка, Новополоцка, где мы открывали наши выставки, встретиться с современной культурой Латвии. Так как культурные связи уже исторически у нас очень богатые и обширные, это было нетрудно, поскольку художники Витебска уже дружили с художниками Латвии. Они участвовали в совместных пленерах. Был заключен договор между Витебским городским исполнительным комитетом и Даугавпилским городским исполнительным комитетом и музеями Шагала и Ротко о сотрудничестве, что создало более институционную форму данного сотрудничества. Но, конечно, не только две музеи сотрудничают. Это множество художников, которые желают выставляться и показывать свои работы витебскому избалованному зрителю, который уже желает только видеть самое лучшее. Это были и музыки из Латвийской национальной оперы, которые приезжали выступать в филармонии. И я очень горда тем, что нам удалось показать наши танцевальные коллективы. За гэты час дагняя Лаца АТ полюбіла Віцебск, яго старыя вулачкі. Асабліва да сэрца прыйшлося гэтае месца ля Успенскага собора з відам на Двину. Витебск и Ригу объединяет река Даугава-Двина. И мне, конечно, она очень близка. И в эти 3 года, когда я работала в Витебске, я часто смотрела на нее и знала, что эти воды потекут дальше, в мою родину, и потом уже в столицу Латвии, Ригу. И я думаю, что Витебск стал мне близок. И работая в Риге, я, наверное, буду смотреть на Даугаву и знать, что она текла до того через Витебск. Сям'і патомных настаўнікаў дагняя з задавальненнем дзеліцца сваім практычным вопытам і вялікімі ведамі. Нават на пасадзе консула яна раз у месяц выязджала ў Рыгу, каб прачытаць лекцыі студэнтам ва ўніверсітэце Латвіі. Дарэчы, дагняя дасканала валодае нямецкай, англійскай, рускай мовамі, нядрэнна размаўляе па-французску і па-фінску. Сярод шэрагу захапленняў фатаграфія і яхтавы спорт. Дыпламатычная служба – гэта усвядомлены выбар самаадданай працы на карысць сваёй радзімы, але заўсёды так хочацца домоў. Я очень хочу вернуться домой на родину и очень хочу провести больше времени со своей семьей, своими родственниками, с моим крестником.
Пасля вяртання на радзіму дагнюю ЛАЦ-АТ чакае работа ў цэнтральным апараце Міністэрства замежных спраў Латвіі. Ну, а куды потым пакажа час. Большое спасибо и жителям Витебска за то, что они меня так прекрасно приняли и что было так легко работать с ними. Светлана Макаева, Станислав Дудин, Новины, Витебск. Лета – час актыўнага адпачынку на прыродзе, водных святаў і турыстычных злётаў. Дарэчы, без апошніх не абыходзяцца ніводныя выхадныя. Кіпіць і спартыўнае жыццё. Пра самыя цікавыя спаборніцтвы раскажа мой калега Александр Камович. Вітаю цябе, Александр. Прывітанне, Ольга. Сапраўды летам праходзіць шмат мерапрыемстваў на прыродзе і разам з тым пасля невялікага перапынку спартыўнае жыццё зноў набірае абароты. Сёння ўжо сталі вядомыя сапернікі футбольнага клуба «Віцебск» па 1/8 фіналу Кубка Беларусі. Абноўленая каманда хакейнага клуба «Віцебск» пачала сезон, а дружына па амерыканскім футболе не без поспехаў выступае ў балтыйскім дывізіёне. Аднак пра ўсё па парадку. У штаб-кватэры Асацыяцыі Беларускай Федэрацыі футболу прайшло лёсаванне 1/8 фіналу Кубка Беларусі. На гэтай стадыі розыгрышу ганаровага трафея сапернікам віцеблян стане салігорскі «Шахцёр», а наваполацкі «Нафтан» пазмагаецца з «Дынама Брэст». Дарэчы, прыдзвінскія каманды сустрэнуцца 16 жніўня ў рамках чэмпіяната Беларусі. Хакейны клуб «Віцебск» у гэтым сезоне абнавіў не толькі каманду, а і трэнерскі штаб. Новы галоўны трэнер робіць стаўку на маладых ігракоў, якія актыўна праявілі сябе ў папярэдніх гульнях. 10 жніўня падапечныя Юрыя Чуга прадоўжаць барацьбу за кубак Руслана Салея і пакажуць сябе на выездзе ў гульне з хакейным клубам «Гомель». А 12 мядзведзі прымуць дома каманду з Брэста. Наваполацкі «Хімікска» ў гэтым туры пазмагаецца з «Шахцёрам» і дружынай з Ліды. З 14 па 16 жніўня на возера Суя Полацкага раёна пройдзе рэспубліканская спартакіяда работнікаў фізічнай культуры і спорту. Удзельнікі пазмагаюцца ў спаборніцтвах па міні-футболе, валейболе, у эстафеце і дарце. А 15 жніўня ў Віцебску стартуе турнір па стрэтболе. Стрит-мастерс праводзяцца ўжо 3-й год, і сёлета турнір вырашылі правесці ў 2 этапы. У суботу ў пойме ракі Віцьба пройдуць гульні 1 на 1, дзе ігракі пакажуць асабістае майстэрства. Другі этап стартуе 29 жніўня на плошчы Перамогі. Таксама ў абласным цэнтры на выхадных пройдуць традыцыйныя гульні аматарскай лігі футбола. І віцебская каманда па амерыканскім футболе, якая даволі ўдала выступае ва ўсходняй лізе балтыйскага дывізіёна, у чацвер 13 жніўня прымае мінскіх язычнікаў. І віцебскія рысе без праблем абыгралі сапернікаў у папярэдніх матчах. А гэта значыць, што ў віцеблян усе шансы на прызавое месца ў турнірнай табліцы. Дарэчы, віцебскія рысе – адна з мацнейшых беларускіх каманд па амерыканскім футболе. І будзем спадзявацца, што гэты від спорта прыжывецца ў нашай краіне. На гэта ў мяне ўсё. Дзякуй, Александр. За спартыўнымі падзеямі будзем сачыць разам. Гісторыю свайго маёнтка спрабуе ўстанавіць віцяблянін Ігор Іосіфавіч Аляксееў. Участак зямлі з домам у вёсцы Княжыца Віцебскага раёна пенсіянер набыў гадоў 5 таму. Па мясцовай легендзе да рэвалюцыі тут жыла княжацкая сям'я. Прозвішча князя і гісторыю вёсачкі і імкнецца высветліць дачнік. Пра ўрадлівыя соткі са старажытнай гісторыяй наш наступны сюжэт. Гэтыя 50 сотак зямлі ў вёсцы Княжыца, што пад Віцебскам Ігор Іосіфавіч Аляксееў набыў, прадаўшы сваю старую дачу. Прычын змяніць адрас фазэнды было адразу некалькі. Па-першае, Княжыца – месца роднае, тут жыў яшчэ дзед Аляксеева. Па-другое, участак гэты Ігор Іосіфавіч прыгледзеў даўно. Мясцовая легенда гаворыць, быў тут калісьці княжацкі маёнтак. В Питере был князь, вот, к сожалению, я не нашел истоков, это самое, чтобы их назвать как-то фамилией или как-то так. У него было 3 сына. И эти 3 сына имели 3 усадьбы вот здесь, в Княжице. Возможно, сама слово «княжица» и произошла из того, что тут князи жили. Мамочка моя, маленькая еще была, она сюда приходила, они играли еще с детьми, она там еще на рояле немножко училась играть. Прозвішча князя, які, па словах старажылаў, перад самай рэвалюцыяй з'ехаў за мяжу, Ігор Іосіфавіч так і не высветліў, але статус княжацкага маёнтка падтрымлівае ўсімі сіламі. З дапамогай сына перабудаваў дом. Пра ўзрост пабудовы сёння нагадвае хіба толькі разьбяная ліштва. Добрым ураджаем радуе гаспадароў і стары яблычны сад. Хаця Аляксеевы сцвярджаюць, што дача гэта для душы, аднак запасы на зіму ім ёсць з чаго зрабіць. Вось такімі буйнымі ўрадзілі сёлета дурніцы, а нядаўна ў цяпліцы вырас кілаграмовы сеньёр памідор. Яго, праўда, ўжо адправілі ў салат, аднак іншыя таматы, чырвоны волат, імкліва набіраюць вагу.
Вот это самый большой. Ну, там где-то еще будет немножко меньше. Килограмм как раз. У якасці эксперыменту Аляксеевы нядаўна высадзілі некалькі гатункаў вінаграду. Праўда, даглядаць за цеплалюбівай культурай ва ўмовах паўночнай Беларусі складана, аднак тут на дапамогу прыходзіць інтэрнэт. Аляксеевы шукаюць у глобальнай сетцы адказы на свае дачныя пытанні. Вот кишмиш у нас есть бескосточковый, синий виноград, потом розовый есть виноград, дамские пальчики есть. Вот только 2 отростка большие. Когда-то было хорошее дерево, но оно в наших условиях вымерзает, очень боится холода. Но мы стараемся укрывать его, закапывая иногда, смотря какой сорт. І ўсё ж любімцы Эвы Владимировны кветкі. Растуць на клумбах ружы, ліліі і рамонкі. Муж пасмейваецца. Моя Евачка, так ласкава называе жонку, нават размаўляе з кветкамі. Можа, таму і патанае дача ў зеляніне. А яшчэ на былым княжацкім участку расце велізарны дуб, яму больш за 100 гадоў. Аляксеева выкарыстоўваюць жалуды ў якасці лекаў ад павышанага артэрыяльнага ціску. Дарэчы, абхапіць волата ў гаспадара не атрымліваецца. Я таксама паспрабавала. Не ўдалося. Дабудаваць баню і гасцявы домік, амаладзіць яшчэ некалькі старых яблынь, добраўпарадкаваць задні двор. Ігор Іосифович на былым княжацкім участку разгарнуўся не на жарт. Цяпер гэта, як і 100 гадоў таму, сапраўдны маёнтак. Маёнтак Аляксеевых. Вольга Шмаргун, Александр Рындзін, навіны, Віцебскі раён. Такой жа гармоніі ў жыцці, як у сям'і Аляксеевых, на наступным тыдні не толькі жадаем і вам. Гэта была выніковая праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».